Добрый вечер, девчонки и хлопчики. Я завтра на рыбалку отправляюся, таму сёння хочу добра падрыхтавацца. И раз, и два. О, атрымліваецца. Цяпер трэба патрэніравацца акуратна рыбку вытягваць. Добрый вечер, девчонки и хлопчики. Прывітанне, Топа! Салют, Янка. О, а чему ты с вудочкой сядишь? Мы ж завтра домовились на речку пойти. Гэта я памятаю, але хочу добра падрыхтавацца да адказнай справы. Лічыш, что размахивание вудочкой – это подрыхтовка? Топачка, а хіба ты не бачиш, што я не просто ёй размахваю, а трэніруюся правільна вудачку закидваць і плавно вытягваць улов. Ой, Янка, это не галоўнае ў рыбалцы. Як? Без вудачкі ж не выцягнеш рыбку з вады. Зразумела. Але галоўнае што? Прынада! А я ўсё падрыхтавала. Глядзі. Ой, Яночка! Ай-яй-яй-яй-яй! Адсунь гэта, як мага далей ад мяне. Не. Топачка, што такое? Там! Ой! Чарвякі! Правильно! Я па ўсіх правілах да рыбалкі падрыхтавалася. Ой, бедные рыбки! Янка збираецца частаваць іх чарвякамі! А што я не так зрабіла? Ты сама чарвякамі ласавалася? Не, ніколі. Ну, а рыбкам такі прысмак падрыхтавала. Але я дакладна ведаю, што на рыбалку ходзяць з чарвякамі. Нічога ты не разумееш у рыбалцы, сяброўка. Топа, калі ты ў гэтай справе лепш разбіраешся, падкажы мне, што на рыбалку ўзяць? Хвіліначку. Нічога пакуль не разумею. Так, вось тое, што трэба ўзяць на рыбалку. Цукеркі? О, вядома. Ой, моя любимая. Топачка, ты для сябе перакус падрыхтаваў? Ці пачастунак для рыбак? І тое, і другое адразу. Одну цукерку сам з'ем, а астатнія кіну у ваду. А абгоркі будзеш знімаць? Не буду. Рыбкі павінны ўбачыць абгорткі і здалёк пазнаць смачныя цукеркі. І шкадаваць салодкае я не буду. Много-много ў ваду накідаю. Топа, а ты ўпэўнены, што рыбы любяць цукеркі? Янка, ды хто іх не любіць? Ты такіх ведаеш? Зараз не магу згадаць. Усе мае знаёмыя любяць ласавацца салодкім. О, а рыбы чым горш? Значыць, на рыбалку трэба падрыхтаваць цукеркі, а не чарвякоў. Ой, толькі іх успомніў, испужаўся. Ой. Добрый вечер, дзяўчынкі і хлопчыкі. Топа, Яна, салют. Добрый вечер, Тимофей. Вітаю, Тимыч. Ваши планы не змяніліся? Завтра раніцай адпраўляемся на рыбалку? Адпраўляемся. Галоўнае, не праспаць. Тимофей, Ау. я ўвесь дзень рыхтавалася да рыбалкі. Рыхтавалася. Але прыйшоў Топа і сказаў, што я ўсё не так раблю. Не так. Ну, я гляджу, вядзерца і вудачку ты адшукала. Так, і нават навучылася вудачку закидваць і плаўна выцягваць. Толькі Топа гаворыць, што гэта не галоўнае. Тимыч, скажи ёй, што галоўнае ў рыбалцы правільная прынада. Ну, прынада таксама важная. Я падрыхтавала чарвякоў, а Топа парэў іх прыбраць. А што з імі не так?
Тимыч, О. разумею, что рыбалка не твой любимый заняток. Ты, напэўна, толькі у камп'ютарнай гульні рыбу лавіў. Камп'ютарная рыбалка цікавая гульня, але і на сапраўднай я не раз быў. І з вудачкай сядзеў, і чарвякоў на кручок насаджваў. І ці можаш ты пахваліцца добрым уловам? Ну, рэкордаў не было, але дадому без улову не вяртаўся. Топа, чуў? Улов заўсёды быў. Але рэкордаў не было. Кажу, уся справа ў цукерках. Калі на кручок насаджваць цукеркі, уся рыба будзе твоя. Толькі абгорткі не трэба знімаць, каб рыбы бачылі назву цукерак. О, вы збіраецеся цукеркі з абгорткамі кідаць у раку? Вядома, там жа рыбы жывуць. Гаёячкі! Тое, што здаецца смачным нам, зусім не падыходзіць для рыб. Вядома, рыбка можа зацікавіцца цукеркай і прыглынуць яе, а потым захварэць. Ой, гэта дрэнна. Цукар можа прывесці да сапраўднай эпідэміі. Вада памутнее, а ўзровень кіслароду ў ёй значна знізіцца. А гэта значыць, што і рыбкам, і ўсім жыхарам ракі будзе складана дыхаць. Гаёечкі. Калі ты кінеш у ваду гару цукерак у абгортках, рака ператворыцца ў сапраўдны сметнік. У дзяцей ад вялікай колькасці салодкага могуць разбалецца зубы і жывоцікі. А што можа здарыцца з рыбкамі? Так што на рыбалку трэба ісці з чарвякамі. А яшчэ не забыцца на выратавальную камізэльку. І адпраўляцца толькі з дарослымі. Гэта галоўнае. А цукеркамі мы лепш самі паласуемся. Топачка, падзелішся? Ну, калі па адной, каб вы зубы не сапсавалі. І яшчэ сёння трэба своечасова адправіцца спаць, каб заўтра не праспаць рыбалку. Добра. Мультфільм паглядзім і ложачкі. Давайте глядзець. А зараз час рыхтавацца да адпачынку. Чысцім зубкі, мыем тварыкі, а потым бяжым у ложачкі на мяккія падушачкі пад любімыя коўдрачкі. Цікавых слоў! Да пабачэння, дзяўчынкі і хлопчыкі. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы, ціха-ціхі